Прадукцыя беларускага расследавальніцкага цэнтру для тэлеканалу «Белсат» пры дапамозе кіберпартызан і альянсу беларускіх расследавальнікаў. У Менскай серабранцы адключылі электрычнасць, пашкоджана высакавольтнае абсталяванне. Перабой з электраэнергіяй у Оршы з-за аварыі ў электрасетках. Пажар на Лукомльскай ГРЭС часова абясточыў цэлыя раёны ва ўсходняй Беларусі. Гэта толькі некалькі са многіх паведамленняў ад Мінэнерга за апошнія месяцы. Для кожнага з гэтых здарэнняў улады маюць асобнае тлумачэнне. Напрыклад, анамальнае надвор'е. Ды і перабоі са святлом і цяплом ліквідуюцца параўнаўча аператыўна. Але частота такіх здарэнняў з году ў год заўважна нарастае. У чым жа прычына? Як выявіла наше расследаванне, у апошнія гады беларускія ўлады істотна скарацілі інвестыцыі ў энергетычную інфраструктуру, а вось маштабы адкатаў ды схемаў з прыкметамі карупцыі, мяркуючы са знойдзеных намі выпадкаў, застаюцца прынамсі ранейшымі. Хто і як выводзіць грошы з айчыннай энергасістэмы, а хто і чаму пакрывае гэта ў вярхах улады? У эфіры перадачы «Давайце разбірацца». З вамі Вольга Ратмірова і сёння у нашым выданні. Распілы ў Белэнерга. Сістэма працы абсолютно не змянілася. То есть гульцы тыя ж, кошты завышаныя. Як адбываўся перадзел рынку дзяржаўных закупаў у беларускай энергетыцы? Фиктивная реформа. В реале получалось, что частник спаривался с государственной фирмой, и частник сосал через всякие разные контракты из государственного бюджета деньги. Хто ва ўладзе падтрымлівае фігурантаў схемаў з прыкметамі карупцыі? Дзяржава ў дзяржаве з элементамі банды і мафіі. Гэтак Александр Лукашенко назваў беларускую сістэму энергетыкі ў 2013 годзе. Гаворка ішла перадусім пра сістэму дзяржаўных закупаў. Менавіта тут часта выяўляюцца факты крадзяжу, адкатаў, карупцыі ды элементарнае раз'ельдзяйства. Грошы ж не свае, вось і смецяць напрапалую. Гаворка пра дзяржаўнае вытворчае аб'яднанне Белэнерга, якому належыць пераважная бальшыня беларускай энергетычнай інфраструктуры. Апрача кацельных ТЭЦ і трасаў перадачы цяпла да электраэнергіі. У гэтае аб'яднанне ўваходзіў шэраг арганізацый па абслугоўванні, рамонце і мадэрнізацыі гэтых аб'ектаў. Агулам на гэтыя работы дзяржава траціла каля мільярда долараў на год. Пераважную большасць з іх Белэнерга аддавала афіліраваным арганізацыям, выстаўляючы на конкурсныя таргі ўмову, што за работу можа ўзяцца толькі тая арганізацыя, якая мае досвед працы ў сістэме Белэнерга. Гэта можна параўнаць, як калі б кандыдатамі на прэзідэнта ў Беларусі рэгістравалі выключна людзей з досведам працы на гэтай пасадзе, прычым менавіта ў Беларусі. Умовы, которые прапісаныя ў тэндары 5 гадоў працы ў сістэме энергетыкі і менавіта працы на такіх жа котлах аналагічных, но это не зусім слушна. ДКВР-10 там, ці ПТВМ-30, ці любы іншы кацёл, яны стандартныя. І яны што ў сістэме ЖКГ, што ў сістэме Белэнерга, што на любым прыватным прадпрыемстве, дзе яны знаходзяцца, это, в прынцыпе, адно і тое ж абсталяванне. Яно падпарадкоўваецца адным і тым жа, рэгламентуецца аднымі і тымі ж дакументамі. Тая ж самая дыягностыка выконваецца згодна там ТКП на кожныя котлы. Там нічого не змяняецца. Няма умовы, што для Белэнерга так, для гэтых так, для гэтых так. Нет, такога няма. І расцэнкі на дыягностыку, на рамонты, на ўсё значна больш высокія, чым у сферы ЖКГ і на прыватных прадпрыемствах. Калі б умовы не было, я дапускаю, што больш перакананы, што цэны маглі б зраўняцца за агульнарэспубліканскія, а мо і нават ніжэй стаць. Зараз это прыводзіць да таго, што канкурэнцыі там няма. Буйныя гульцы, которые ўваходзілі раней у склад ГПО, дамаўляюцца паміж сабой. Здавалася б, для Беларусі звычайная справа, што дзяржаўныя арганізацыі пры замовах аддаюць перавагу такім жа дзяржаўным арганізацыям. Вось толькі, як выявіла наше расследаванне, Белэнерга ўключала ў сябе не толькі дзяржаўныя арганізацыі. Напрыклад, рамонтамі ў Белэнерга займалася прыватная кампанія «Энергатэхпрам». Ізаляцыяй яшчэ адзін прыватны чалец дзяржаўнага аб'яднання «Энергацеплаізаляцыя». Рэгулярную ачыстку котлоў, турбінаў ды мазутных резервуараў цалкам аддалі прыватнай кампаніі «Белкотел-Очистка». Выигрывают организации, которые выставляют огромные деньги.
хотя данные работы можно сделать и в 2 или несколько раз дешевле. Мы вывучылі работы гэтай фірмы па чыстцы катлоў мазутных рэзервуараў. Па абодвух профілях кошты былі ў разы большыя, чым прапаноўвалі іх канкурэнты на рынку. Апрача таго, як выявіла наше расследаванне, пры дэмантажы гіганцкага мазутнага рэзервуара на Рагачоўскай кацельнай белкацёлаачыстцы заплацілі за тое, каб утылізаваць і абясшкодзіць 100 тонн шкодных рэчываў, якія сядаюць на дно мазутных рэзервуараў. Белкацёлаачыстка замест гэтага просто закапала іх у зямлю на тэрыторыі кацельнай. Они откатали где-то тонн 20-30 мазута, это верхнего, а донные отложения больше 100 тонн они тупо закопали в землю. Закопали под емкостью, где была емкость. А на теперешний момент это все вылазит, будет отталкиваться из земли. Нас почему-то наказывают за мусор здесь на рабочем месте, да и все, а они мазут просто в землю, в которую идет вода питьевая. А что не остерегаться? Загрязнение идет. Безхозяйственность, потому что... Я боюсь и за свое здоровье, и за свое здоровье своих детей, будущих внуков, потому что мы все здесь родились, живем и остаемся здесь, мы не собираемся никуда уезжать. Казнь отменили, да, очень жаль. А нас не отменили, у нас еще есть. Не отменили? Ну так вот их туда. Я боюсь только за внуков, да за детей, за экологию. Это что-то делает, кто-то же прикрывает их. У сваю абарону чальцы Белэнерга тлумачылі, што іх кошты вышэйшыя, бо яны, маўляў, выконваюць работы больш якасна. А звышпрыбыткаў у іх няма, бо адна з умоваў іх манапольнага статусу ў дзяржаўным вытворчым аб'яднанні гэта тое, што іх рэнтабельнасць не павінна перавышаць 15%. Але наше расследаванне выявіла, што іх нізкія лічбы рэнтабельнасці часта фіктыўныя. У прыватнасці белкацёлаачыстка брала дарагія крэдыты, арендавала абсталяванне, машыны ды памяшканні ў фірмаў, афіляваных з уласніцай гэтай самай кампаніі Валянцінай Зіменкай. У выніку на белкацёлаачыстку клаліся вялікія кошты, якія потым пераносяцца на кошты электрычнасці ў жыроўках, а звышпрыбыткі выпампоўваюцца з Белэнерга. Это все не вписывается вообще ни в какие схемы, ни в какие понятия устойчивой энергетики, потому что устойчивая энергетика действует в интересах субъектов, в интересах потребителей в первую очередь. То есть здесь ни о каких интересах потребителей речи не идет. То есть здесь идет речь об интересах производителей. То есть чтобы эти производители могли каким-то образом, может быть, стать выгодоприобретателями в какой-то момент. Но система неэффективна. Мы звярнуліся па афіцыйны каментар да Белэнерга, але нам адмовілі са спасылкай на тое, што Белсат не мае ў Беларусі акрэдытацыю. Фізічна прапусціць нас да кіраўніцтва таксама адмовіліся. Мы хацелі б задаць пару пытанняў спадару Дрозду наконт тых зменаў, якія зараз ляжаць на распрацоўцы ў прызначэнні. Не прызначена. Вы знаете, что у нас порядок такой, что вы должны заранее сообщить о своем приезде, о ваших действиях, и потом будет принято официальное решение, вас поставят в известность. Добре, дякую. Тады Станіслав Вашкевіч перапрануўся ў касцюм Дзеда Мороза, бо справа была ў раёне навагодніх святаў. І пранік у будынак пад выглядам аніматара і ўзяў каментар у генеральнага дырэктара Белэнерга Паўла Дразда. Той паабяцаў, што манаполія прыватных чальцоў Белэнерга будзе зліквідаваная і, маўляў, у Лукашэнкі на стале ўжо ляжыць адпаведны указ. Да, я не говорю, требования будут в соответствии с теми требованиями, которые необходимы для выполнения работы. Коли сыкаются этой измены? Ну, как глава государства согласует эту нашу структуру или не согласует, тогда мы будем по ней работать. Зрозуміло. Добре, дякую, вялікі вам. Это изменение планируется в течение 19-20 годов. Пасля пільнай увагі з боку журналістаў, як мінімум 2 тэндары з удзелам згаданай намі белкацёлаачысткі правялі згодна заканадаўству. У лютым 2019-го жлобінскія электрасеткі абвясцілі тэндэр на дыягностыку ёмістасцяў для захоўвання мазуту. На закупы апроч белкацёлаачысткі выйшлі яшчэ 3 гульца. Канчатковая цана работы апынулася амаль у 2 разы ніжэй за кошт, які прапанавала белкацёлаачыстка. І вось яшчэ адзін тэндэр. У верасні 2020-го Гомелэнерга выступіў замоўцам на работы для Рагачоўскай кацельнай па чыстцы рэзервуараў для нафтапрадуктаў і утылізацыі шкодных рэчываў.
На гэты тэндэр выйшла 5 фірмаў, уключаючы Белкацёл-Ачыстку. Прапанова апошняй каштавала б дзяржаве ў амаль 46 тысяч рублёў, аднак пераможца тэндэру заключыў дамову амаль у 4 разы танней. Але што наконт рэформы, якую патрабаваў правесці сам Александр Лукашенко і пра якую згадваў кіраўнік Белэнерга Павел Дрозд. Згаданая рэформа адбылася на пачатку гэтага года. Прыватныя фірмы выключылі са складу Белэнерга. Штогадовыя мільярдныя работы на энергетычнай інфраструктуры зараз размяркоўваюцца на таргах ва ўмовах свабоднай канкурэнцыі, што мела б знізіць бюджэтныя выдаткі ў разы. Але ці сапраўды так адбылося? У лютым 2021 году мінскія цеплавыя сеткі аб'явілі тэндэр на рамонт ваданагрэўнага катла з кацельнай Масюкоўшчына на суму амаль 250 000 рублёў. Аднак, як адзначаюць адмыслоўцы, умовы саміх закупаў першапачаткова былі скіраваны на абмежаванне канкурэнцыі. У прыватнасці, умовай для ўдзелу ў конкурсе зноў стаяла 5 гадоў досведу ў сістэме энергетыкі. А такі досвед могуць мець толькі чальцы Белэнерга, нават калі яны імі ўжо цяпер не з'яўляюцца. Ошибка была в том, что было нарушено пункт 67 постановления 88, которое регулирует, как должно отправляться приглашение, как вообще должны проводиться переговоры. Не было информации о том, когда проводятся переговоры, в какие сроки надо подавать документы. Нарушив этот пункт, все остальные действия по переговорам были неправомерны. В условиях допуска к переговорам был пункт 9, где запрашивался опыт работы не менее 5 лет. Это нарушение законодательства и привело к тому, что были неправомерно ограничены участники. Адзін, хто падыходзіў пад зманіпуляваныя крытэрыі работы на Масюкоўшчыне, гэта кампанія «Энергатехпрам», якую выключылі з Белэнерга на пачатку гэтага году. У выніку тэндэр не адбыўся, а работу перадалі «Энергатехпраму» наўпрост. З дакументаў, якія апынуліся ў нашым распараджэнні, вынікае, што з усіх работ, пералічаных у тэндэры, «Энергатехпрам» выконваў як мінімум 2. Падрыхтоўку да дыягностыкі і саму дыягностыку ваданагрэўнага катла ПТВМ-50. Падрыхтоўчая работа да дыягностыкі – это калі ўскрываецца там нейкая абмуроўка, робіцца зачыстка металёвых труб пад тое, каб можна было памераць таўшчыню трубаў, там, да, зрабіць ультрагукавы кантроль металашвоў, кантроль металагібаў. Дыягностыка – гэта вызначэнне тэхнічнага стану абсталявання. Мы таким чынам вызначаем аб'ём рамонту, там, калі ён патрэбны, да, і, ў прынцыпе, вызначаем, можам прадказаць рэсурс, які яшчэ адпрацуе абсталяванне. Кацёл ПТВМ-50 сагравае вялікія памяшканні. Перад рамонтам такога катла спецыялісты праводзяць дыягностыку, а перад гэтым яго ачышчаюць ад накіпаў ды бруду. Кацёл ПТВМ-50 – гэта вадагрэйны кацёл, які выкарыстоўваецца на прадпрыемствах, прамысловасці і там для ацяплення, для цеплавых сетак. «Энергатехпрам» правёў падрыхтоўчыя работы і саму дыягностыку за 13 000 рублёў. Мы, у сваю чаргу, вывучылі рынкавыя кошты, а таксама атрымалі альтэрнатыўную камерцыйную прапанову на аналагічную работу. Наша компания готова провести падрыхтоўчыя работы и диагностику котла ПТВМ-50 за 3600 рублёў. Таким чынам, дзяржава заплатила прыватнай фірме ў 4 разы больш за рынкавы кошт. Из-за того, что изначально процедуры проводятся неправомерно, с ошибками, выходит, что на основании несостоявшихся вот этих неправомерных процедур заключаются договора напрямую с нужным подрядчиком. Спачатку мы даслалі ў «Энергатехпрам» афіцыйны запыт са спісам пытанняў адносна згаданых закупаў. Аднак адказу не дачакаліся і патэлефанавалі дырэктару фірмы Александру Данілавічу Кірыковічу, каб даведацца, чым абумоўлены высокія кошты на работы па дзяржзамове. Добрый вечер. Я журналист программы «Давайте разбираться». В феврале 2021 года Минские тепловые сети объявили тендер на... Делать не буду. Что вы хотите? А какая вы журналистка? Чего? Программа «Давайте разбираться». Нет, спасибо. Я не буду с вами общаться. Извините. Не абышлося ў гэтым годзе і без ужо згаданага фігуранта сумнеўных схемаў з прыкметамі карупцыі Белкацёл-Ачысткі. У нашым распараджэнні апынуліся дакументы, якія сведчаць аб тым, што Лукомельская ГРЭС, філіял Віцебскэнерга, без правядзення адкрытага конкурсу ў траўні 2021 году замовіла работы па ачыстцы мазутных ёмістасцяў у фірмы Белкацёл-Ачыстка.
У акце выкананых работ мы знайшлі пункт, які нас зацікавіў. Гэта перапрацоўка выкідаў. Амаль 100 тоннаў фірма перапрацавала за амаль 50 тысяч беларускіх рублёў без уліку падатку на дададзеную вартасць. Яшчэ 20%. Атрымліваецца амаль 500 рублёў за тону. Многа гэта ці мала? Каб адказаць на гэтае пытанне, мы вывучылі кошты на паслугу, атрымалі камерцыйную прапанову і высветлілі, што рынкавы кошт мінімум у 2 разы ніжэйшы, чым той, за які выканала работы белкацёлачыстка. Такім чынам, толькі за одну паслугу бюджэт пераплаціў як мінімум удвая. Нагадаем, гэтыя работы белкацёлачыстка атрымала ўжо пасля выключэння са складу ДВА Белэнерга. Система настолько непрозрачна, что мы сейчас можем говорить о тех нарушениях систематических, которые всегда происходят. Например, когда нужно делать тендер, а тендера нет. Ну вот, например, как выбирался поставщик технологий для Белорусской АЭС без тендера. И как бы Белэнерго, Минэнерго объяснила, что они не хотели проводить тендер, потому что, во-первых, никто больше не захотел участвовать в этом тендере, а во-вторых, если бы они стали проводить этот тендер, то объем документации не уместился бы в грузовик. Ну, то есть вот это было их объяснение. Но простите, пожалуйста, возникает вопрос, это ведь нарушение закона. Ну, ведь так же не должно быть, да? То есть мы не можем нарушать закон, потому что вот кто-то не захотел участвовать. Ну, это невозможно. И таких нарушений в системе очень много. Итак, што мы высветлілі на гэтым этапе нашага доследу? Нягледзячы на маштабныя чысткі ў сістэме энергетыкі, падазроныя схемы працягваюцца. Аплата работ абраных прыватных фірмаў за дзяржаўныя грошы па-ранейшаму ў разы перавышае рынкавыя кошты. Чаму ж улады дазваляюць гэтым схемам працягвацца, хто ў іх зацікаўлены і якія вынікі прынесла рэформа айчыннай сістэмы энергетыкі? Нагадаем, 1 студзеня 2021 з Белэнерга выключылі прыватных чальцоў. Але ўжо літаральна праз месяц генеральны дырэктар Белэнерга Павел Дрозд разаслаў ліст з рэкамендацыяй запрашаць да ўдзелу ў закупах за ўласныя сродкі арганізацыі, якія ўваходзяць у холдынг Белэнергабуд, якія ўваходзілі ў ДВА Белэнерга. Паколькі неабходны час для далейшага урэгулявання пераўтварэнняў у энергасістэме. Таксама гэта павысіць надзейнасць эксплуатацыі абсталявання будынкаў і збудаванняў электрастанцый і сетак, забяспечыць якасную і своечасовую падрыхтоўку абсталявання сетак і збудаванняў да праходжання асенне-зімовага перыяду. Павел Дрозд мае на ўвазе наступныя арганізацыі: Белспецэнерга, энергацяплоізаляцыя, Электрцэнтр Монтаж, Цэнтр Энергамонтаж, Энергатэхпрам, Белкацёлачыстка, Белсель Электрасетка Буд, Белэлектрамонтаж Наладка, Белэнергаабарона, Белэнергасувязь, Захад Электрасетка Буд. Аднак 7 з вышэй прыведзенага спісу уваходзяць у склад холдынгу Белэнергабуд Холдынг, які ў сваю чаргу знаходзіцца ў складзе Белэнерга. Пазней да гэтага холдынгу далучыліся і прыватнікі Энергатэхпрам, пра які мы распавялі ў першай частцы расследавання, а таксама Электрацэнтр Монтаж. Мяркуючы па тых тэндерах, которые мы назіралі пасля 1 студзеня 2021 года, калі былі прыватныя канторы выключаныя з сістэмы ГПО, система працы абсолютно не змянілася. То есть гульцы ты ж, кошты завышаныя. То бок, па вялікім рахунку, замянілі шыла на мыла. Прыватныя манапалісты ўваходзяць цяпер не наўпрост у Белэнерга, а ў Белэнергабуд. Усе прывілеі ў іх засталіся. Узгадваючы айчынныя рэформы ў энергетыцы, адмыслоўцы нагадваюць досвед Расіі ў гэтым пытанні. Тут вариантов может быть два. С одной стороны, какие-то лоббисты решили заработать себе в карман, и поэтому они решили сделать эту реформу для того, чтобы частники могли участвовать в этом процессе. Ну вот как примерно в России шло, да? То есть в России был процесс, когда был разрешен в общем, государственное частное партнерство. Что это такое? Вот типа у государства нет денег, мы с частниками будем вместе делать один проект, да? И частники возьмут на себя часть расходов. Это в идеале. А в реале получалось, что частник спаривался с государственной фирмой, и частник сосал через всякие разные контракты из государственного бюджета деньги. Все. Між тым, у нашыя рукі трапіў праект пастановы Міністэрства энергетыкі, у якім нібыта планавалася забавязаць арганізацыі Белэнерга закупаць паслугі ў чальцоў Энергабуду без конкурсу і без аглядкі на кошты.
Итак, что мы высветлили по выніках нашего расследования? Реформы Белэнерго, учиненные у тым ліку пасля наших публікацый, апынуліся касметычнымі. Умовы для падазроных схемаў бюджэтных пераплатаў улады захавалі, скараціўшы пры гэтым агульныя выдаткі на рамонт і мадэрнізацыю інфраструктуры. Іншымі словамі, пірог зменшыўся, але апетыт да распілу захаваўся. Між тым, энергетычная інфраструктура пачынае, так бы мовіць, сыпацца, а грошы, якія маглі б пайсці на яе абнаўленне, выдаткоўваюцца на ліквідацыю аварый і ідуць у кішэні бізнэсоўцаў, набліжаных да ўладаў. Каб не пропустить новые расследования телеканалу Белсат, подписывайтесь на наш YouTube-канал и долучайтесь до нас у социальных сетках. С вами была Ольга Ратмирова. До сустрэчы!